Прямо ў краме мы знайшлі нашага падпісанта і зараз запытаем у яго, якія вайбовыя месцы ён параіць наведаць кожнаму чалавеку, хто прыязджае ў паставы. У паставах я раю наведаць палац прыгожы вельмі Тызенгауза. Вы кажаце, мы робім. Таму цяпер мы ў сядзібе Тызенгауза. Давайте паглядзім, што тут да як. Антоніо Тызенгаузе. Хто ён агулам такі? Ну, фактычна, намеснік манарха Рэчы Паспалітай, але ў душы яго была зусім іншая справа. Ён вельмі любіў вывучаць птушак. Ён ладзіў шматлікія экспедыцыі па тэрыторыі Беларусі, Украіны, Бесарабіі і ўзбярэжжа Чорнага мора. За 40 год ён сабраў велічэзную калекцыю, каля 3000 птушак з усяго свету, у тым ліку значную колькасць птушыных лекаў. У сваім маёнтку ў паставах ён стварыў артаналагічны музей, а таксама з'яўляецца аўтарам шэрагу навуковых прац. На цяперашні час большую частку сядзібы займае мясцовая лякарня. Музею дастаўся толькі падвал, але нас больш усяго ўразіў гэты дворык. Тут праўда такі вайб, што вось бяры і фоткайся ў Інстаграм, Пінтарэст. Чым табе не асмолаўка?